У ліпені 2018 года Александр Лукашенко заявіў, што грамадзянская супольнасць у Беларусі – гэта ветэраны, прафсаюзы, БРСМ і жанчыны. Дзе тут месца для грамадскіх актывістаў, якія паўсюль у Беларусі дапамагаюць людзям абараняць свае правы? У праекце «Два апозіцыянера і тры чыноўнікі» мы распавядаем пра такіх неабыякавых людзей. А пачынаем з Верхнядзвінска, дзе жыве і працуе Валянціна Болбат. Завуць мяне Валянціна Болбат. Живу у Верхнедзвінску уже амаль 40 год і практычна ўвесь час займаюсь грамадскімі справамі. Што сабой уяўляе звычайны дзень актывіста ў невялікім горадзе? Раніца пачынаецца з кавы гарбаты, з нейкай там сніданку, які мы распачынаем. Не пазней 9 гадзін уже я пачынаю займацца нейкімі грамадскімі справамі, якія запланаваны на гэты час. Сёння ў нас будзе такі насычаны дзень, таму што дзякуй вам, некалі вы нам дапамагалі вырашыць складаную праблему з домам 72. Дарэчы, у сацыяльных сетках гэты дом назвалі самым страшэнным домам у СНД. Гэты дом чарнобыльскі і адзін з мікрараёнаў горада, дзе па сутнасці няма нават дзіцячай пляцоўкі. Валянціна дапівае каву, робіць некалькі званкоў і выходзіць, каб завесці машыну. Па дарозе да чарнобыльскага дома Валянціна распавядае, як апынулася ў Верхнядзвінску. Я закончила культурно-осветное училище, театральное отделение и мела размеркование на Витебщину. Але закончила червоным дипломом, и у меня было вольное размеркование. Прывабіў, чым Верхнедзвінск. Про такі город я не ведала и не чула. Але на карте были такие якора. И казали, что там амаль не судны ходзяць і нейкія зносіны ёсць у Прыбалтыку. Яго завуць Чарнобыльскі дом гэты, бо калі здарылася чарнобыльская катастрофа, сюды пераехала па сутнасці цэлае прадпрыемства. І гэты дом будавалі вельмі хутка, таму вось гэтая хуткасць і парадзіла тыя праблемы, якія потым узніклі. Можно сказать, что с первых лет жизни у нас начала протекать крыша. И я ходила все время, просила, что-то надо делать, то приду замажу, то там где-то залють ведерко какое-то, а потом уже вообще все начало заливать. Разом з Валянцінай жыхары абмяркоўваюць планы па добраўпарадкаванню ўласнага дома. Па словах актывісткі, ўсё, што ёсць у двары, людзі зрабілі самі. Але калі не падтрымліваць людскую ініцыятыву, яна губляецца. Я амаль 20 год адпрацавала на радыё, лічыла загадчыцай аддзела раённай газеты «Дзвінская праўда», супрацоўнічала з беларускімі каналамі, радыё 2, канал «Культура». Гэта была моя справа. А вось грамадская праца. Вот, я уже казала про тое, што калі людзі звяртаюцца, это ж не проста агучыць праблему, правда? Ты там больш маленькі горад, людзі цябе ведаюць. І калі да мяне звярталіся людзі, то я не толькі агучыла праблему, а спрабавала неяк дапамагчы. Цяжкае жыццё сёння. Вось, і у людзей шмат асабістых нейкіх праблем, асабістых нейкіх спраў, яшчэ займацца грамадскай працай на карысць іншых людзей, но не кожным гэта будзе займацца. Калі людзі баяцца нават агучыць сваю праблему і звяртаюцца і просяць дапамагчы ці нейкую кансультацыю, ці нейкая сітуацыя крытычная, якая ўзнікла, але чалавек баіцца назваць сваё імя, такога раней не было. Сёння гэта ёсць, і гэта бяда. Зараз мы едзем на сустрэчу з жанчынай, якая хоча адкрыць сваю справу. Ёсць праблема працаўладкавання. У нас у горадзе знайсці працу вельмі складана. Она хоча адкрыць свой бизнес. Меня зовут Климанская Ольга Борисовна, я живу в городе Верхнедвинске. Проживаю я здесь 2000 года, имею 5 детей, имею орден матери. У меня произошла такая история, которая была на маслосырзаводе. Мне стало плохо, я потеряла сознание прямо в цеху. И меня вынесли на носилки за пределы этого завода и сказали, что мне стало плохо именно не на территории завода, не на территории производства. На наступны дзень Вольга даведалася, што засталася без працы. Ніякай дапамогі ад свайго прадпрыемства яна не атрымала. У пошуках новай вакансіі Вольга нават звярнулася да старшыні мясцовага райвыканкаму Игоря Марковича. Я поймала его около собственного дома и говорю: Игорь Иванович, по-человечески я вас прошу, подарите мне на День матери работу. И прошло срок 2 месяца. Я этой работы не видела. Стаміўшыся ад безвыніковых пошукаў працы, жыхарка Верхнядзвінска вырашыла адчыніць сваю справу.
Но преимущество мое в том, что я очень люблю печь пирожки. Пирожки знает и булочки мои практически весь город. Почему я должна целый месяц стоять в центре занятости, когда детей нужно кормить? Почему я должна выжидать какое-то либо время, чтобы получить субсидию на развитие этого предпринимательства? Я хочу, у меня уже есть где работать. У меня же дайте возможность, дайте хоть какую-то возможность мне начать. За 3 дні до прыезду Верхнядзвінск мы попросили аб сустрэчы з чыноўнікамі, каб пагаварыць, што сёння хвалюе простых людзей у раёне. Наталья Федоровна, добрый день. Валентина. Слухайте, мы з вами так і не стэлефанавались. Прыехалі калегі з Еўрарадыё. Ці ёсць магчымасць з некім сустрэцца? Ці дамаўлялись? Нет, у нас так никак. Тут у нас и субботники, и все остальное. Мы тут все в этих самых бегах. Татьяна Васильевна просто с ней беседовала. Она говорит, ну я в отпуске, и поэтому никак. Вот. Но меня тоже никто не уполномачивал. Знаете, это надо, мне не сказали. Поэтому, ну, как-то Ясно. так. Ясно. Ладно, добра, дзякуй. Скажем, што не было магчымасці ў чыноўнікаў сустрэцца. Проста чыноўнікі нашы не хочуць браць на сябе адказнасць. Прыехала Еўрарадыё, хто вас ведае. Калі б гэта прыехала дзяржаўная газета, то ці дзяржаўнае тэлебачанне, тут бы праблем не было. Улада сцвярджае, што яна больш ведае, што нам трэба. Пры гэтым яна ў людзей не пытаецца. А вот каб папыталася ў людзей, то я ўпэўнена, што нашы справы былі б больш паспяховыя. Да канца дня ў Валянціны яшчэ некалькі сустрэч. Па пытаннях добраўпарадкавання гарадскіх двароў Валянціна Болбат заязджае да мясцовых камунальнікаў. Потым яшчэ адна сустрэча з дырэктарам Цэнтра дзяцей і моладзі Алай Марозавай наконт дзіцячай пляцоўкі ў двары установы. Карацей, справаў хапае. Але, ведаеце, у нас заўсёды справа ў сродках, у грашах. І грошай пакуль на гэта няма. На пытанне, навошта ўсім гэтым займацца, актывістка з Верхнядзвінска кажа: У мяне проста ў гэтым ёсць патрэба. Вот я хачу гэта рабіць. І калі мне кажуць, што ты робіш, а табе нават дзякуй ніхто не сказаў, дык я не чакаю гэтага дзякую. Не ад уладаў, ад людзей, конечно, хацелася бы, каб людзі бачылі, што мы робім, іншыя расказалі. Дзякуй, таму што я сама прытрымлююсь такога правіла. Калі чалавек нешта зрабіў, яму трэба дзякаваць. Я раблю гэта таму, што я хачу. Пакуль у мяне будзе здароўе, пакуль у мяне будзе час крышку за сваімі хатнімі справамі, гародам, кветкамі і так далей. Я гэта буду рабіць. У мяне ёсць у гэтым патрэба.